Натхняем беларусаў. 15 тысячаў пратэстантаў спяваюць і моляцца па-беларуску. Крутыя каліноўцы прайшлі ў каардынацыйную раду. Украіна дасягнула пералому на фронте. Тройца добрых навінаў з Паўлам Севярынцам. Раз на тыдзень мы сустракаемся, каб разабрацца, што адбываецца ў Беларусі і свеце, вакол нас і ў нас саміх. Подписывайтеся на наш канал. Калі вы зробіце гэта проста падчас прагляду відэа, пабачыць большая колькасць людзей. Для нас гэта вельмі важна, бо мы толькі пачынаем. А Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. 16-17 траўня двухдзённы пратэстанцкі форум «Фестываль надзеі» з выступам амерыканскага прапаведніка Франкліна Грэма сабраў 15 200 удзельнікаў. Такога ў Беларусі не бывала яшчэ ніколі. На сённяшні час пратэстанцкія цэрквы – гэта каля 200 тысячаў чалавек. Больш як 2% насельніцтва Беларусі, каля 3% вернікаў. Зарэгістраваных грамадаў да 2025 года пратэстанты мелі больш 1000, а гэта ўжо каля траціны ўсіх хрысціянскіх грамадаў у Беларусі. Евангельскія вернікі – адказныя грамадзяне, руплівыя працаўнікі, часта прадпрымальнікі альбо фермеры. Сярод іх мноства шматдзетных сем'яў і дабрачынств. Соль зямлі – гэта пра іх. На Палесе пратэстанты – гэта сіла. Там часта трапляюцца цэлыя баптысцкія і пяцідзесятніцкія вёскі, такія як знакамітыя Альшаны. У 2020 годзе тысячы евангельскіх вернікаў удзельнічалі ў пратэстах. Сотні прайшлі суткі, турмы, дэпартацыю з Беларусі. Больш як 30 пастараў, уявіце сабе, былі рэпрэсаваныя. Некалькі дзесяткаў пратэстанцкіх грамадаў не перарэгістравалі наогул. Канешне, найперш пацярпелі нязручныя цэрквы. Пратэстанты, якія пратэставалі. А для тых, каго рэгіструюць, непазбежная ўмова не дапускаць ніякай крамолы ў набажэнствах. І вось раптам Лукашенка дамаўляецца з Трампам. Трам-пам-пам, і маем пратэстанцкі фестываль надзеі, поўная чыжоўка-арэна вернікаў, апранутых у белае. У жанчын васількі на грудзях. Людзі моляцца да Бога, спяваюць Христу. Лагатып фэсту зрабілі па-беларуску. Кранальны гімн «Зямля бацькоў» пра Беларусь і па-беларуску спявалі тройчы. Нават напрыканцы, калі ўсе ўжо разыходзіліся, хор на 1300 чалавек самастойна экспромтам заспяваў яе акапэла. Казань аднаго з лідараў баптыстаў па-беларуску. Хіт «Беларусь адродзіцца вераю» на словы Рыгора Барадуліна па-беларуску. Малітва з дзецьмі на сцэне па-беларуску. Гэта, канешне, для пратэстантаў небывалы прарыў. Ісус Христос размаўляе па-беларуску на той самай мове, якую ён даў нашаму народу. Ну, крута. Але з іншага боку, амерыканскі прапаведнік Франклін Грэм выдаў у інтэрв'ю БТ некалькі фразаў, якія беларусаў абурылі. Ладна яшчэ малітва за Лукашэнку ці Пуціна. Біблія заклікае маліцца за грэшнікаў і аддаваць іх на суд Божы. Але пра прэзідэнта Лукашэнку, пра тое, што людзі заўсёды бурчаць, паўсюль чымсьці незадаволеныя, вунь у нас, маўляў, таксама ёсць незадаволеныя прэзідэнтам Трампам, ну, гэта дзядзька Грэм, канешне, дарма. Франклін Грэм ведае, хто такі Лукашенка. Трамп – законна выбраны прэзідэнт ЗША, а Лукашенка хто? Самазванец і тыран. Таму кампліменты з вуснаў прапаведніка могуць дзесяткі і сотні тысячаў людзей адштурхнуць ад Господа. Навошта было рэкламаваць дыктатуру? Ясна, што гэта гешэфт. Дайце нам прапаведваць Ісуса, а мы паспрабуем адбіліць ваш рэжым. Але выглядае не вельмі. Пасля 2020 года беларусы добра разбіраюцца, дзе праўда, а дзе фальш. І ўсё-такі. Пратэстанты стаяць на каленях перад Богам, а не перад тыранамі. У 16 стагоддзі менавіта рэфармацыя, пашырэнне евангельскай веры узняла Беларусь да ўзроўню залатога веку. Пратэстанты здольныя, энергічныя, працавітыя, сумленныя. Больш пратэстантаў лепш для Беларусі. Таму фестываль надзеі сам па сабе сапраўдны цуд і вялікая мабілізацыя. Для Беларусі магутны зарад. 1000 гадоў нашай хрысціянскай гісторыі адгукнуліся ў чыжоўцы. Вернікі ведаюць, што такое сіла малітвы. І ў мяне няма ніякіх сумненняў. На фестывалі надзеі тысячы беларусаў ад сэрца, хай і пра сябе, маліліся за свабоду для Беларусі. А шчырая малітва зусім не дзежурныя заклінанні падчас цырымоніяў пра ўладу маючых. Бог чуе сваіх. Акрамя таго, больш за 1000 чалавек выйшлі да сцэны на малітву пакаяння. Таму, калі каротка, Беларусі дасталося святло, а ўвесь бруд узяў на сябе Франклін Грэм. Падсумуем. Грэм у мінусе, Беларусь у плюсе. Другая добрая навіна. У нас з'явілася новая палітычная сіла, якая ставіць сваёй галоўнай мэтай абарону беларусаў у выпадку поўнамаштабнага ўзброенага канфлікту.
Гаворка пра блок «Воля», які з трэцім вынікаў стаў адным з пераможцаў выбараў у каардынацыйную раду. Ну, пра саму каардынацыйную раду не будзем, усе ведаюць яе плюсы і мінусы, але тое, як маніякальны рэжым спрабуе тапіць, разбураць КР, сведчыць, што Лукашэнку сама ідэя беларускіх выбараў і парламенту востры нож. Перамагла каманда Латушкі, другі еўрапейскі выбар, тут усё прадказальна, як звычайна, а вось поспех «Волі» нечаканы і знакавы. Такім чынам, «Воля». Крутыя беларускія хлопцы, якія калісьці пачыналі ў маладым фронце, краі беларускай хрысціянскай дэмакратыі і палку Каліноўскага. Кабанчук, Забуга, Міхнавец ды іншыя аб'ядналіся, каб перафарматаваць беларускае палітычнае поле ў замежжы. Вадзім Кабанчук, заснавальнік тактычнай групы «Беларусь». Яшчэ ў 2014-м Мікіта Забуга, баец палка Каліноўскага з 3 вышэйшымі адукацыямі, мецэнат нацыянальнага руху. Анатоль Міхнавец, кіраўнік арганізацыі «Беларуская нацыянальная памяць» і адзін з лідараў БХД, арганізатараў перапахавання Кастуся Каліноўскага. У чым жа ідэя «Волі»? Вакол ходзяць хмары, грыміць ва ўкраіне і цяпер Расіі. Лётаюць дроны. Беларусам трэба быць гатовымі, каб абараніць Беларусь у выпадку, калі раптам што. Трэба мець моцны кулак на выпадак, калі ў Беларусі адчыніцца вакно магчымасцяў. Трэба ствараць сваё беларускае вызвольнае войска. Такую сілу спрабавалі сфармаваць апошнія 6 гадоў, то полк Каліноўскага, то план «Перамога», то паспалітае рушанне, але цяпер пайшлі не мілітарным шляхам, а палітычным. Энергічныя і талковыя выступы ў дэбатах паказваюць, каліноўцы намацалі настрой тых людзей, хто гатовы абараняць Беларусь. Цяпер справа за канкрэтнымі дзеяннямі. Пасля развалу шырокага добраахвотніцкага руху на групы і згасання харугваў нарэшце бачым святло ў канцы тунэля. Зноў Беларусь у плюсе. Нарэшце, трэцяя добрая навіна апошняга тыдня. Украіна дамаглася пералому ў вайне, якая доўжыцца ўжо 5-й год. Змянілі кіраўніка адміністрацыі Зеленскага, прызначылі міністрам абароны маладога айцішніка, атрымалі 90 мільярдаў еўра дапамогі ад ЕС і нарэшце запрацавала. Украіна вырабляе ўсё больш разнастайных дронаў. Украіна пачала наносіць удары па расійскай нафце і метадычна адпрацоўваць галоўную эканамічную апору імперіі. Упершыню за апошнія гады памер вызваленых тэрыторыяў Украіны пераважыў плошчу захопленага Расіяй. Псіхалагічны эфект ад гіганцкіх пажараў на расійскіх НПЗ ды збою працы аэрапортаў выклікаў масавае незадавальненне ўнутры Расіі. Адключэнне інтэрнэту прымушае эміграваць эканамічна актыўных людзей і моладзь з Расіі. Садсеткі поўныя відосамі палявання украінскіх дронаў на захопнікаў і іх тэхніку. А днямі Украіна наогул прабіла супрацьпаветраную абарону Масквы і атакавала аб'екты ў самой сталіцы РФ. Намечаецца пералом на фронце. Адпаведнае кіраўніцтва Украіны пачуваецца ўсё больш упэўнена. Дазвол на правядзенне парада 9 мая ў Маскве ад Зеленскага – это, канешне, суперскі прыклад палітычнага тролінгу. Прычым тролінгу, за якім стаіць рэальная сіла. Пачынаюць казаць пра ізраільскі сцэнар для Украіны. Это калі выдатна падрыхтаваная украінская армія будзе здольная даваць агрэсару нашмат большаму за яе па зубах. Для Беларусі гэта вельмі добра. Чым слабей Расія, тым мацней Беларусь. Поспех Украіны натхняе і беларусаў. Украіна на ўздыме, Беларусь у плюсе. Беларусам самы час перастаць енчыць і казаць, што ўсё кепска. Бог дае нам добрыя навіны, каб натхняць. Нават тое, чаго мы стогнем, можна ператварыць у плюс. Тысячы беларусаў прайшлі турму, затое сталі больш загартаванымі. Тысячы загартаваных – это ж цэлае войска. Вымушаныя расеяцца па свеце, затое ўвесь свет даведаецца пра Беларусь, а мы пяроймем у суседзяў найлепшае. Збярэмся сілай, зробім тое, што нам не даюць зрабіць у Беларусі і вернемся ў Беларусь з перамогай. Рэжым выхоўвае дзяцей і падлеткаў у ваенна-патрыятычных лагерах, накачвае целы, але прайграе ў інтэрнэце галовы. І, значыць, рыхтуе кадры для нацыянальнага беларускага войска. Бог абарочвае зло на добро. Это ягоны улюбёны прыём. Калі хочаце пачуць пра тое, што натхняе, больш падрабязна, калі ласка, прыходзьце на вялікія сустрэчы, якія буду ладзіць па тых гарадах, дзе найбольш беларусаў. У гэтую суботу, 23 траўня, прэзентацыя ў Варшаве, 16:00, Беларускі дом, Крынічная, 6. У наступную, 30 траўня, прэзентацыя ў Беластоку, 16:00, хаб «Новая зямля», Святого Роха, 5:32. Распавяду, чаму Беларусь у плюсе і прэзентую сваю першую пасля турмы кнігу «Беларусь – гэта святое». Малюнкі, выслоўі і вершы. Зарад беларускасці і веры самай глыбіні яшчэ неразбураных муроў. Так што прыходзьце.
Будем натхняць Беларусь разам. Подписывайтесь и до сустрэчы. Жыве Беларусь! С Богом!